Прывітанне, паважанае спадарства. Гаворыць і паказвае свабода. З вами я, Юрый Дракахруст, і мой калега Сергей Навумчык. Добрый дзень, Сергей. Добрый дзень. Тэма нашай гутаркі – гэта дзікае паляванне на блогераў. Ну, я нагадаю некаторыя факты. Сергей Ціхановскі, вядомы блогер, палітык, ужо палітык, пад крымінальнай справай. Літаральна учора распачатая крымінальная справа супраць аднаго з самых папулярных тэлеграм-блогераў Ігора Лосіка, кіраўніка каналу РБ галаўнога мозга. Яму інкрымінуецца арганізацыя масавых беспарадкаў. Яшчэ адно імя Владзімір Цыгановіч, які вядзе канал «Мазгон», таксама яму інкрымінуецца крымінальная справа. Таксама яшчэ адзін блогер, спадар Петрухін, таксама пад крымінальнай справай. Таксама паведамляецца пра тое, што вельмі імаверна, што крымінальная справа інкрымінавана спадару Кабанаву, таксама берасцейскаму блогеру, прэсаваму сакратару кандыдаткі ў прэзідэнты, прэтэндэнткі на кандыдата ў прэзідэнты спадару Кабанаву. І таксама яшчэ дзве крымінальныя справы супраць Владзіміра Цыгановіча, які вядзе каналы «Мозгу ОН», і супраць Владзіміра Няронскага. Вось такая карціна. Карціна гэта на фоне, так бы мовіць, іншай карціны, паводле праваабарончага цэнтру «Вясна». Вось літаральна за некалькі апошніх дзён 320 чалавек былі прыцягнуты да адказнасці, былі затрыманыя. Але крымінальныя справы распачатыя менавіта супраць блогераў, тэлеграм-блогераў і відэаблогераў. Сергей, чаму, вот, на твой погляд, вастрыня скіраваная менавіта супраць іх? Ну, сапраўды, Юра, тут можна спачатку нават падзівіцца, таму што якраз такі тэлеграм-каналы, напрыклад, гэта, ну, лічыцца такая самая элітарная сфера. Гэта не Facebook, это не ВКонтакте, это не Одноклассники, это вот лічыцца, што самая такая прасунутая аудитория, один подписчик в телеграм-канале ровно, скажем, 10 подписчикам Фейсбуку, як мне тлумачылі. І сапраўды, скажем, калі колькасць подписчиков, скажем, у Лосіка там вымираецца, ну, 1,5 тысяч. 167 тысяч. 167 тысяч, так, калі так казаць. Ну, так гэта сапраўды так шмат, але ёсць блогеры, там відэаблогеры, у якіх значна больш, можа быць, падпісчыкаў, але вось якраз таки взялі Лосіка. Чаму? Вось якраз таки таму, што гэта з аднаго боку уплывае на элітарную аўдыторыю, а гэта не толькі там актывісты апазіцыі ці, скажем, як это называюць, вышэйшы сярэдні клас, там ці журналісты, ці айцішнікі, а гэта у тым ліку і чыноўнікі. Вот у тым ліку і чыноўнікі, і для улады, для вышэйшай улады гэта вельмі важна. Прыгадаем, што Лукашенко, я не памятаю, каб ён, скажем, прыгадываў нейкія тыя ці іншыя выданні, але пра тэлеграм-каналы ён гаворыць, калі не ў кожным сваім выступе, то праз выступ. Ну, не ведаю, ці ён сам іх чытае, ці яму Эйсмонт, ці нехта іншы кладзе на стол, але, безумоўна, яму на стол гэта кладуць, і ён, так я вот мяркую, неблага арыентуецца ў гэтым. З другого боку, вельмі моцны фактор, што ўсё ж такі менавіта блогеры, Сергей Ціхановскі найперш, які выступаў як відэаблогер на Ютубе, яны і вось узнялі гэтае, ну, тое, што называецца часам паўстаннем, гэта, безумоўна, не паўстанне, але вось такая хваля
актывізацыі грамадства, я б так сказаў. Менавіта вот яны, якраз не нейкія традыцыйныя сродкі масавай інфармацыі, у тым ліку я маю на увазе незалежны, але вот менавіта блогеры. Гэта, конечно, своеасаблівы феномен, які будуць даследаваць сацыяльныя псіхолагі, што вось адзін чалавек, там ці некалькі чалавек, ну, ва ўсякім разе, нейкі умоўны блогер можа мець значна большы ўплыў, чым там нейкае выданне, і гэта, між іншым, не спецыфіка толькі Беларусі. Это ніякім разе не гаворыць, што там незалежныя сродкі масавай інфармацыі, там нейкія выданні, яны слабыя. Не. Такая карціна назіралася прыблізна больш як 10 гадоў назад, калі Барак Абама першы раз атрымаў перамогу, менавіта дзякуючы вось, ну, дадзеным выпадку там быў Facebook і іншыя, вось падтрымка сацыяльных сетак, што, скажем, яго канкурэнты лічылі, ну, абсалютна такім несур'ёзным, нейкімі дзіцячымі гульнямі. Дык вось зараз абсалютна ясна, і гэта ясна беларускай уладзе, што сацыяльныя сеткі і ў прыватнасці тэлеграм-каналы гэта вельмі сур'ёзны фактар уплыву на грамадскую свядомасць. Адсюль, канешне, і вось спосабы нейтралізаваць тых, хто іх вядзе. Вельмі цяжка нейтралізаваць сродак масавай інфармацыі зараз, бо, скажем, гэта можа быць, ён можа аб'ядноўваць сабе і тэлебачанне, і сацыяльныя сеткі, і інтэрнэт-выданне, і гэтак далей. А вось нейкі тэлеграм-канал ці ютуб-канал нейтралізаваць вельмі проста. Взяв аднаго чалавека вядучага, вось і ўсё. Ну, я еще хочу прыгадаць яшчэ адзін прыклад, які, магчыма, для беларускіх уладаў больш, так бы мовіць, сур'ёзны. Гэта так званая арабская вясна, арабскія рэвалюцыі ў Тунісе, ў Егіпце, у Лібіі, в Сіріі, дзе была нават назва адносна іх, там Facebook рэвалюцыі, Twitter рэвалюцыі, дзе сапраўды сацыяльныя сеткі адыгрывалі пэўную ролю у мабілізацыі, магчыма, перабольшаную, магчыма, не, ну, яны там прысутнічалі. Урэшце рэшт, мы памятаем, што другі украінскі майдан пачаўся з закліку праз Facebook журналіста Мустафы Наема, так что, да, и там это отыгрывало. Ну и в этом сенсе белорусские улады як бы вот лічаць нават, что гэтыя телеграм-каналы ледзь не штабы вот этого протесту. Вот я приведу пару цитатаў з таго, што казаў міністр Караев, міністр внутренних справ Беларусі Караев. Падзеі ў Менску часам накіраваныя на разгойдванне сітуацыі і пад выглядам нібыта мірных пратэстаў і такіх выказванняў нязгоды з нейкімі дзеяннямі ўлады тоіцца часам вялікая небяспека. Яны кіруюцца праз тэлеграм-каналы і праз стрым Радыё Свабода. Ну, як праз стрім Радыё Свабода можна такім-то кіраваць даволі складана зразумець. Вось, але тым не менш, вот міністр гаворыць пра гэта. Я думаю, што ў них в галавах сядзіць вот эта формула Twitter-рэвалюцыя, Facebook-рэвалюцыя, ну вот зараз Telegram-рэвалюцыя. І, магчыма, яны лічаць, што это дасягне свайго выніку. Але варта сказаць, што в тым же Егіпце, дарэчы, в 11-м годзе, я, дарэчы, тады там адпачываў, ну так атрымалася, так там ввогуле на некалькі дзён просто інтэрнэт вырубілі па ўсёй краіне, па всему Егіпту. Ну, па шчырасці прэзідэнту Мубараку это не вельмі дапамагло. Вось, але Егіпет Егіптам, Беларусь Беларусю. И вот твой погляд, вот эта атака, яна як бы спыніць камунікацыю, бо ёсць і акрамя вот этих як бы блогераў, ёсць іншая камунікацыя праз інтэрнэт. Я думаю, што не спыніць. Ну, 2-3 месяцы назад хто яшчэ ведаў пра палітыка Сергея Ціхановскага як палітыка, так? Сёння ты яго называеш палітыкам, і сапраўды это адна з найбольш уплывовых палітычных фігураў у Беларусі. Я прычым маю на ўвазе тут не толькі апазіцыю, але ўвогуле. Значыць, калі пасадзяць аднаго, на яго, так сказаць, месца можа прыйсці іншы і, магчыма, нават, так сказаць, больш здольны да ўсяго гэтага. Калі проста вырубяць Telegram, ну, як сродак камунікацыі, ну што ж, ёсць Facebook, можна, конечно, і абрубіць Facebook. Можна абрубіць і ВКонтакте, можна абрубіць і Одноклассники,
Але вось тут ёсць адзін такі цікавы аспект. Ён, в прынцыпе, не тычыцца якраз тэлеграм-каналаў, у меншай ступені ён тычыцца Фейсбука, але ў вялікай ступені ён тычыцца ВКонтакце і асабліва аднакласнікаў. Скажем, калі ўзяць аднакласнікі, так я думаю, што 95% карыстальнікаў гэтай соцсеткі, яны, менш за ўсё чытаюць там нейкія палітычныя навіны. Гэта сапраўды камунікацыя са сваімі сябрамі, там з блізкімі, абмеркаванне там сад-гарод. А у ВКонтакте то же самое, там масса групп там по автомобилях, там по ремонте, там маникюр, макияж, там як там за кошкой глядеть, за собаками и так далее, и так далее. И вот эти люди просто позбавятся, вот гэтага, что за того, за чаго, так сказать, яны да чаго датычныя не былі. І мы ўжо бачылі такі эфект, калі людзей непалітызаваных там хапалі на вуліцы, яны патраплялі, і назаўтра яны просто заявлялі, і такія рэпартажы былі, мы іх чыталі, што все, я да гэтага быў, так, як яны казалі, пафігістамі, а вот зараз все, зараз мы зацікавіліся, пойдзем, так сказать, за Ціхановскім. Это сапраўды так, я нічога не выдумляю. Таму нечага, конечно, як сродак камунікацыі, як ты задаў пытанне, так, можна гэта паспрабаваць спыніць, але гэта можа мець абсалютна іншы адваротны эфект. Уявіць, што весь інтэрнэт абрубіць. Можна сапраўды весь інтэрнэт абрубіць на 2-3 дні, але я думаю, такое будзе адбывацца, як в Егіпце, якраз тады, калі ўжо сродак камунікацыі будзе мець, самае такое незначнае значэнне, калі ўжо напал гэтай, так сказаць, вось актыўнасці будзе такі моцны, што важна будзе не просто там штосьці камусьці патлумачыць, што добрае, што дрэннае, а толькі арганізацыйна, так сказаць, нешта тое-сёе наладзіць. А тут маса іншых спосабаў без інтэрнэта гэта зрабіць. Я бы хотел все-таки еще вернуться вот до этой коммуникации про социальные сетки. Так, справа ў тым, што некія знакамітыя яскравыя блогеры, яны, можа, і адыгрываюць пэўную ролю у мобілізацыі, хотя я не думаю, што змест іх паведамленняў, вот там, прыходзьце туды-то і туды-то, рабіце то-то і то-то, так сказать. Вот. Але акрамя блогераў ёсць, скажем, некія паблікі в розных социальных сетках. Они не абавязкова атасамляюцца з тым ці іншым блогерам. І людзі абмяркоўваюць свае дзеянні менавіта в этих пабліках, асабліва ў рэгіёнах. Вот мы недавно рабілі, не памятаю, з кімсьці пражскі акцент, і вот там люди казалі, што асабліва ў рэгіёнах это стыхійна в тым сэнсе, што это не кімсьці там кіруецца там блогерам ці кімсьці. А вот народ, як зараз кажуць, тусуецца в своих там, скажем, суполках, в тым же, скажем, тых же одноклассниках. Причем это могут быть некие городские паблики, где обмярковываются, правда, там и котиков, и там и ремонт. Але вот возникают и такие темы. И тому вот эту коммуникацию, можно прибить только отключаючи, я не ведаю, одноклассников, отключаючи ВКонтакте, отключаючи ввогуле интернет. Я думаю, что на это наўрад ці улады вырашацца. Мне так здаецца, что это будзе складана, але это вот такая логика чекістаў, логика аўтарытарнай улады. Павінны быць некія завадатары, павінны быць некія начальники, павінны быць некія, так сказать, сионские мудрецы, которые за этим всем сидят, кіруюць. Калі высвятляецца, что мудрецов нема, то каго ловить, так сказать? Хто организовал вставание? Я абсолютно згодны. Я і кажу, што самым таким радыкальным спосабам, які па шчырасці мне цяжка ўявіць, это было бы просто абрубіць весь інтэрнэт, абрубіць все гэтыя сацыяльныя групы, але тут просто будуць абурацца вот тая большасць, якая все ж таки чытае у тым ліку ў соцсетках, нават не просто в інтэрнэце, а ў соцсетках про котиков, про кветки. Про котиков я маю на увазе не посціць фотаздымкі котиков, а вот сапраўды, як там карміць кота ці штосьці такое. Это сур'ёзная, в прынцыпе, рэч.
калі у цябе ёсць хатняя жывёла, конечно, это взаимный обмен інфармацыяй. Чаму гэта хтосьці нейкі там мяне генерал пазбаўляе магчымасці мне, значыць, майго бобіка пакарміць так, як я хацела яго пакарміць. І, ну, гэта можа быць мацней чалавека завесці, чым нейкая там незгода па нейкай там вельмі абстрактнай палітычнай, казаць, праблеме. Вот ты сказаў, што камусьці здаецца, што там нейкія мудрыцы сядзяць, ты з нечым кіруе, дык справа не тым, што проста няма гэтых мудрыцоў, якія нечым кіруе, а парадокс цяперашняй гэтай актыўнасці ў тым, што нават прызнаныя лідары апазіцыйных структураў гэтым не кіруюць, бо ідзе фактычна шмат у чым стыхійны, абсолютна непрагназаваны працэс. Я не хачу сказаць, што там лідары партыі зусім адсунутыя на перыферыю, але яны зусім не являюцца ў цэнтры. В прынцыпе, нават цяжка вызначыць, хто вось гэтым потокам, плынню гэтай, якая ідзе, хто ім кіруе. Тут нічога іншага ў галаву не прыходзіць, як такая банальнасць пафасная, што ну вось гэта народ сам і робіць. Я таму і кажу, паўтараю, што пасадзілі аднаго, прыйшоў другі. Паглядзім, што пачалося ўсё так з Ціхановскага. Ён быў абсалютным лідарам пратэсту, пакуль там пра Бабарыку там вельмі вузкае кола людзей ведала. Потым Ціхановска пасадзілі, пайшоў вверх, так сказаць, Бабарыка. Я маю на ўвазе вот у грамадскай свядомасці па рэйтынгах. Ну, мы не ведаем, што будзе далей. Пасадзілі, мы зараз гаворым пра блогераў, пасадзілі там Ігора Лосіка, іншых, вот супраць Кабанова, супраць іншых, так сказаць, крымінальных справаў. Могуць іншыя вырасці, абсалютна, так сказаць, маладыя, нам сёння невядомыя, а магчыма, праз 2 тыдні яны ўжо будуць мець не 150, не 160 тысяч падпісчыкаў, як Ігор Лосік, а там 360, ну, можна іх пасадзіць, але гэта ўжо, так сказаць, ідзе вось такая, будзе ісці такая накрутка, якая, ну, толькі будзе абвастраць сітуацыю, і вынік такога абвастрэння можа быць зусім не добры для ўлады. Я хочу звярнуць увагу на яшчэ один момант, на мой погляд, важны, што у пэўным сэнсе улады вот этой атакай на беларускіх блогераў, тэлеграм-каналы у пэўным сэнсе пілят сук пад сабой. Я памятаю, некалькі гадоў таму Юрый Зісер, царство ему небесное, пісаў пра атакі на Тутбай, пра спробы там закрыць Тутбай, такое было, там нейкія лісты. Дык вот ён казаў, што вам не падабаецца Тутбай, так вы паімееце там.ру, што прыйдзе рускі як бы мир в сваём аўтэнтычным выглядзе. І, дарэчы, Лукашенко вот днямі там выказваў такое шаленство. Вот телеграм-каналы, мы с Путиным будем размаўляць про это. Ну, сапраўды, есть целое, так сказать, суквецце телеграм-каналаў, якія, так бы мовіць, просто працуюць на расійскі парадак дня. Ну, их можно перелічыць там. Бульба престолаў, трикотаж, беларускі ідэалёг, etc. Не зыгарь, гэта першую чаргу, не зыгарь, да. Ну вот не зыгаря не посадишь, и бульбу престолаў не посадишь. И в этом сэнсе, калі прыбіраецца з інфармацыйнай полі тэлеграм-каналы беларускія, да, яны не вельмі любят Александра Григорьевича, но яны любят Беларусь як асобную краіну. А вот те ребята, у них другая повестка. И в этом сенсе, як бы, калі вырубаешь гэтых, вы здаеце гэтым, другим, там.ру. Юра, я яшчэ што азначу. Вот колькі я гляджу і за тэлеграм-каналамі, і за іншымі сацыяльнымі сеткамі, вот, ну, шмат гадоў ужо, так сказать, мне нідзе не сустракалася ад колькі-небудзь уплывовых ці вядомых, так сказать, немаргінальных, просто могу сотні людзей пералічыць, так сказать, ну, аўтараў, там і блогераў, не блогераў, і палітыкаў, і там лідараў думак, нейкія заклікі да нейкіх экстрэмісцкіх, так сказать, ну, дзеянняў. Я маю на ўвазе да сілавых дзеянняў. Значыць, ідуць спрэчкі, вот зараз, скажем, так павінен ісці канстытуцыйны працэс, ці так павінен ісці канстытуцыйны працэс, трэба рэферэндум праводзіць па Канстытуцыі 94 года, ці не, ці гэта ідэя заўчасна, альбо, так сказать, яна
ну там трэба 23 раздзелы памяняць і гэтак далей. Вось калі гэтых, як ты сказаў, пасадзіць, на іх месцы могуць быць тыя, хто не будзе прыгадваць канстытуцыйны працэс, хто не будзе рабіць заклікі там да міру, да нейкага мірнага супраціву і гэтак далей. Гэта будуць заклікі, магчыма, я не гарантую, не кажу пра гэта, але магчыма, заклікі да дзеянняў зусім іншага кшталту. У тым ліку вот звязваю гэта з тым, што ты сказаў, у тым ліку і, так сказаць, магчыма, гэтыя заклікі могуць ісці ну, з усходу. Да чаго гэта можа прывесці? Ну, маем мы ўжо амаль 6 гадоў прыклад усходняй Украіны, прыклад Донбасу. Ну так. Хотя вот эта формулёўка цікавая з вуснага гаспадара Караева пад выглядам нібыта мірных пратэстаў. А якія яны? Ну, люди выходят на улицу, становятся ланцужком, он кажет, ну, это новая технология. Новая технология чаго? Так. Гэта ланцужок нешта захопіць какой-то будынак, ці я не ведаю што, нападзе на міліцыю, вот что он зробіць? Да, он и есть мирный, он не нібыта мирный, он и есть мирный. Нет, вот, так сказать, а потым это пяройдзе, ну, так можа, калі не штурхаць в той бок, куды пяройдзе, так и не пяройдзе. Нет, вот уже ствараецца, я кажу, вот это просто, як бы, як той казаў, саву на глобус. Мірны пратэст чамусьці трактуецца як там пачатак гвалтоўнага. Ну, он можа і не пераходзіць гвалт. Абсолютно. Я вот яшчэ раз нагадаю, якая зараз спрэчка ідзе, так сказаць, вот, ну, напрыклад, вакол Бабарыкі. Трэба праводзіць рэферэндум па вяртанню Канстытуцыі да 94 года, ці не трэба праводзіць? Мы можам назваць краіны, дзе сапраўды з дапамогай сацыяльных сетак на вуліцу выходзілі людзі зусім не з канстытуцыйнымі ідэямі, так сказаць, і прымянялі яны зусім не сцяжкі нейкія, а прымянялі зброю. У Беларусі за ўсе гады незалежнасці і да гэтага не было, дзякуй Богу, я спадзяюся, і не будзе ніводнага стрэлу, вось у якім разе з боку маніфестантаў. Былі сюжэты ў 96 годзе, калі там перакульвалі машыны міліцэйскія, тое, гэта, так сказаць, прыязджалі людзі. Это былі людзі не з Беларусі, але все вот гэтыя пратэсты, якія адбываліся, яны, якія зараз адбываюцца, яны носяць абсолютно мирный характер. Некоторые нават попракаюсь, нават оппозицию, там активистов, что вот супраць силы можно дзейнічаць столькі силой. Ну, в адказ на гэта я мог бы привести назву эссе Вацлава Гавала, яго есть, між іншым, першыню оно было выдадзенае на тэрыторыі СССР, менавіта ў Менску. Значит, оно называется «Сила бессильных». Вось якраз такі Гавал быў такім ідэолагам такога мірнага супраціву, і мы памятаем аксамітную рэвалюцыю, але аксамітная рэвалюцыя ў Празе вывела на Вацлаўскую плошчу 150 тысяч людзей, якія стаялі, якія патрабавалі. Это было вельмі громка, это было вельмі магутна, але гэта быў мірны пратэст. Тое, што мы сёння назіраем в Беларусі. Ну, тут можно сказать, что эта традиция в огуле такая довольно великая, она ідзе и от Ганди, негвалтовный супротив, и от Джина Шарпа, и это досвід усіх аксамітных революций во Всходней Европе. Але вот я что хочу на что подкреслить, вот недавно BBC довольно цікавая была публикация, статистика супротиваў во всем свете, гвалтовные и негвалтовные, то и там цікаво просто показывается, что негвалтовный супротив, и он не просто там больше моральный, больше какой-то, так сказать, гуманный, он больше эффективный. Негвалтовные протесты частей приводят до выніку, чим гвалтовные. Потому что, ну, гвалтоўныя, калі в людей стреляют, людей в погонах, якія приносили присягу, ну, яны стреляют в отказ. И, в принципе, это ну, их можно патлумачыць. Але калі им доводится, умоўно кажучы, там, біць, ці тым больш страляць у людей, якія не проявляют гвалт,
Ну, загад загадам, но мы повинны бить безоружных, мы повинны стрелять безоружных. Ну, это, в принципе, впадло любому нормальному человеку, який бы он ни был. И в Так. этом сенсе, як бы, тут я еще раз повторяю, справа не только в гуманизме, справа в том, что это больше эффективный инструмент досягнения своих мэтов. Ну, я вот еще что хочу сказать. Я вот был здзіўлены гэтымі словамі міністра ўнутраных спраў генерала Караева. Я все ж таки лічу Караева чалавекам адукаваным і з непараўнальна больш шырокім кругаглядам, чым папярэдні міністр. Ён, наколькі я магу зразумець, добра арыентуецца і ў падзеях сусветных. Ну вот няўжо ён не думае, што, напрыклад, там жа ў ЗША ці ў Парыжы ці ў Лондоне людзі, якія адсочваюць сітуацыю Беларусі, бачачы вось гэты ланцуг з моладзі, з жанчын, так сказаць, з мірны ланцуг, седзячы ў нейкім офісе, вакол якога грыміць, шуміць, так сказаць, вось гэты зараз пратэст, дзе там помнікі зрынаюць, дзе, значыць, дымавыя Храмы шашкі. просто элементарно. Так. Стреляют. Стреляюць, безумоўна, там вадамётамі разганяюць. Боже мой, які тут немірны пратэст. Это абсолютно, так сказать, спокойны, просто тихі, санлівы для іх пратэст. Таму гэтыя словы генерала, конечно, імі могуць успрымацца, в лепшым выпадку, так сказать, як, з горкай іроніі, а может быть, як абсурд. Это як фраза господарыни Ярмошиной такая, слышит, что Тихановская пошла на выборы, чтобы сменить уладу. А для чего выборы в Огуле? Чым мэта выбораў? Мы наслухаліся за гэты час просто таких цудоўных выразаў. Конечно, тут пальма першынства належыць спадарні Ярмошыны, але на другім месцы таксама жанчына, сенатарка, якая написала, яна ўжо там 23 гады у Сенаце, написала: я до гэтага моманту ніколі не цікавілася палітыкай. А што ты робіш у Сенаце, калі ты не цікавішся палітыкай? Такое пытанне. Да. С вами были я, Юрий Дракохруст, и Сергей Навумчик. Сачыце за дальнейшим развитием, магчыма, больш пазітыўным, будем спадзявацца, больш пазітыўным развіццём падзеяў на сайце Свабоды, свабода.орг. До пабачэння, до новых сустрэчаў. Всего доброго.